Якую важную заяву зрабіў Лукашенко, што не так з ягонымі сілавікамі, а таксама якія падрабязнасці высветліліся пра таямнічае знікненне вядомага беларускага палітыка. Вітаем, сябры, гэта наша Ніва, і зараз мы ўсё вам раскажам. Лукашенко нарэшце з'явіўся на людзях і загаварыў на галоўную тэму гэтых дзён. Сёння ён сабраў у палацы незалежнасці нараду наконт развіцця ўзброеных сілаў Беларусі. Але выказаўся Лукашенко і пра трагедыю з беларускім аўтобусам у Бранскай вобласці. Спачуванняў на адрас сям'і загінулай так і не прагучала. Замест гэтага Лукашенко прайшоўся па іншых сем'ях, якія возяць сваіх малых у такія поездкі. Слушайте, а у нас что, не хватает земли для того, чтобы в футбол играть? У нас полей не хватает для того, чтобы по-человечески нормально и детям, и взрослым командам заниматься футболом? Хватает. Поэтому не хочу тут никого осуждать, но попросить наших людей, и особенно родителей, когда мы имеем дело с детьми, надо посидеть дома это время. Надо заниматься футболом и другими мероприятиями здесь. Лукашенко падкрэсліў, што паездка была прыватнай ініцыятывай, і цяпер ён загадаў забараніць падобныя выезды. Цяпер яны будуць магчымыя толькі пасля атрымання дазволу ад беларускай дзяржавы. Надо запретить всякие поездки без государственного на то надзора и разрешения. Родители решили, частные компании обратились. Не хочу тут и осуждать эту частную компанию. Они работали законно, индивидуальные предприниматели или кто. Сняли, заплатили автобус, поехали. А сейчас некоторые претензии предъявляют. Не надо нам предъявлять претензии. Таксама Лукашенко упэўнена заявіў, што беларускі аўтобус быў пашкоджаны украінскім дронам. У сваю чаргу украінцы працягваюць гэта адмаўляць. Па выніку Лукашенко паабяцаў высветліць усю праўду, прызнаўшы, што версій, у тым ліку канспіралагічных, вакол гэтай гісторыі цяпер хапае. І на той жа нарадзе кантраляваць расследаванне трагедыі з аўтобусам быў прызначаны асабіста дзяржсакратар Рады бяспекі Александр Вольфович. То есть конспирологических версий тут предостаточно. Кому надо, тот отреагировал со своими замечаниями. Журналисты свои проводят расследование в ближайшее время. Надо взять на контроль, Александр Георгиевич, этот вопрос и доложить потом, что на самом деле там произошло. Есть. Если нас кто-то провоцирует и пытается, как некоторые говорят, тянуть в войну, ну, думаю, что это плохо обойдется тем, кто это пытается сделать. Затым Лукашенко перайшоў непасрэдна да пытанняў, звязаных з беларускай арміяй. Тут на арэхі нечакана атрымалі афіцэры, якія, на думку Лукашэнкі, надта ўжо перажываюць наконт кватэр і іншых матэрыяльных каштоўнасцяў. Квартиры там и так далее, я понимаю, что это надо. Но офицер должен понимать, что все мы служим не только для того, чтобы была кухня. Мы выбрали себе такую профессию, Родину защищать, и в разных условиях это будем делать. Но когда мы, небогатая страна, откровенно говоря, начинаем отрывать порой последнее, забирать у народа ради вооруженных сил, особенно сейчас, офицеры должны на это отвечать своим ратным трудом. Другого не дано. Што праўда, выснова з гэтага ўсяго атрымалася нерадасная. Лукашенко шчыра заявіў, што ў выпадку вялікай вайны, цытата, «мы проста будзем смяротнікамі». Кіраўнік Гродзеншчыны Юры Караяў, які апошнім часам усё больш капіруе ў сваіх паводзінах Лукашэнку, цяпер зладзіў вывалачку вядомаму заводу. Чыноўнік правёў нараду на прадпрыемстве «Белакт» і публічна адчытаў калектыў за пэўныя недапрацоўкі і расхлябанасць. Акрамя таго, Караяў раскрытыкаваў і арганізацыю працы на «Белакце». Вось яго цытата. «Нельга жыць адным днём і губляць час. Павінны быць выразныя планы і шляхі іх рэалізацыі. У вас вытворчы працэс неаптымальны і ненапружаны. Я бачу пэўныя недапрацоўкі, расхлябанасць.
Адсюль і упушчаныя магчымасці. Канец цытаты. Таксама міліцэйскі генерал запатрабаваў засяродзіцца на выкананні пастаўленых задач, узмацніць узровень адказнасці і дысцыпліны. Прычынай такога разносу стала тое, што за апошні год Белак сышоў у мінус ажно на 12 мільёнаў рублёў. Праўда, у гэтай сумнай лічбы ёсць вядомыя прычыны, якую вялікі эканаміст Караеў чамусьці не заўважыў. Летась да Белакта прымусова далучылі праблемны гродзенскі кансервны завод. І менавіта яго паказчыкі і пацягнулі ўніз агульную суму прыбытку. Для параўнання, па выніках 2024 года да гэтага аб'яднання чысты прыбытак Белакта перавысіў 30 мільёнаў рублёў. Сілавік, якога абвінавачвалі ў забойствах, цяпер займаецца з дзецьмі ў летніку ў Віцебскай вобласці. Дмітрый Паўлічэнка, вядомы як камандзір лукашэнкаўскіх эскадронаў смерці яшчэ з 90-х гадоў, зусім нядаўна праводзіў заняткі са зброяй у дзіцячым летніку «Бароўка» ў Лепельскім раёне. Мерапрыемства назвалі семінарам-практыкумам і запрасілі туды спецназаўцаў. Апрача трэніровак, якія праводзілі сілавікі, дзецям шмат расказвалі пра патрыятызм і ягоную асноўную, паводле дэпутатаў, частку – неабходнасць авалодвання вайсковымі навыкамі, каб выступіць на абарону сваёй дзяржаве. Акрамя Паўлічэнкі, перад малымі запрасілі выступіць і дэпутата Палаты прадстаўнікоў Віктара Азаронка, дзядзьку вядомага прапагандыста Рыгора Азаронка. Проста ў цэнтры Брэста паставілі вельмі дзіўны помнік. На ім пластыкавыя салдаты усталёўваюць сцяг СССР на ажурную бетонную вазу. Падобна, што гэтае мастацтва прымеркавана да дня пачатку Вялікай Айчыннай вайны 22 чэрвеня. Жыхары Брэста ад помніка таксама не ў захапленні і спадзяюцца, што пасля ўсіх мерапрыемстваў гэтую скульптуру прыбяруць з вуліцы. Сталі вядомыя новыя важныя дэталі пра знікненне былога беларускага чыноўніка, а цяпер апазіцыйнага палітыка Анатоля Котава. Амаль год таму, у мінулым жніўні, Котаў вылецеў з Варшавы на сустрэчу, ад якой, як ён казаў сябрам, шмат што залежала. Праз суткі ён апынуўся на яхце ў Чорным моры, а яшчэ праз некалькі гадзін знік без следу. Цяпер беларускі расследавальніцкі цэнтр даведаўся новыя падрабязнасці аперацыі, якая магла быць як выкраданнем палітыка, так і яго інсцэніроўкай з мэтай вываду агента. Вядома, што Котаў паляцеў у Стамбул, прычым яшчэ да ўсяго ён паведаміў розным людзям розныя версіі. У сям'і ён казаў, што едзе па працы, а на працы заявіў, што выпраўляецца ў паездку па сямейных справах. Увечары 21 жніўня пашпарт Котава адбіўся пры выездзе з Турцыі праз порт Трабзон, і больш яго ніхто ніколі не бачыў. Амаль год журналісты спрабавалі высветліць, што адбылося з былым чыноўнікам, і па выніку прыйшлі да высновы, што яго знікненне было вынікам загадзя падрыхтаванай аперацыі, у якой удзельнічалі некалькі чалавек, а сам Котаў, верагодна, быў перададзены супрацоўнікам ФСБ Расіі. Вядома, што за некалькі тыдняў да знікнення Анатоль Котаў пачаў гаварыць знаёмым пра нейкую важную сустрэчу ў Турцыі. Паводле сяброў і блізкіх ён выглядаў зацікаўленым і нават натхнёным гэтай перспектывай. Некаторым ён казаў, што неўзабаве могуць адбыцца падзеі, пасля якіх многія беларусы атрымаюць магчымасць вярнуцца дадому. Прычым невядома чаму, але гэтая сустрэча некалькі разоў пераносілася. Ну а цяпер стала вядома, да каго канкрэтна ў Турцыі паехаў Котаў. Яго сустрэча праходзіла на загадзе арандаванай яхце з 4 каютамі. Прычым заказчыкі паездкі падбіралі экіпаж вельмі незвычайным чынам. Галоўнай умовай прынаймні было тое, каб персанал не валодаў рускай мовай. Гэта выглядае дзіўна, бо ўсе пасажыры яхты былі рускамоўнымі. Заказчыкаў паездкі прадстаўлялі двое расіянаў. Першы – 50-гадовы расіянін Юрый Галаванаў, супрацоўнік пецярбургскай кампаніі «Балтыйская зорка», якая займаецца арганізацыяй VIP-мерапрыемстваў і арэндай дарагога транспарту. Журналісты звяртаюць увагу на яго кантакты з чалавекам, звязаным з ПВК «Вагнер», а таксама на магчымую датычнасць да спробы дзяржаўнага перавароту ў Кыргызстане ў 2023 годзе. На момант аперацыі ён працаваў у кампаніі, якая арганізуе транспартнае і ахоўнае суправаджэнне мерапрыемстваў з удзелам высокапастаўленых асоб, але прамых доказаў яго службы ў спецструктурах аўтары расследавання не знайшлі.
Другі гэта 60гадовы Пётр Грыб. Як высветлілі журналісты, раней ён камандаваў вайсковай часткай унутраных войскаў Расіі, супрацоўнічаў з рознымі сілавымі структурамі і быў звязаны з ветэранскімі арганізацыямі расійскіх спецслужбаў. Трэцім у кампаніі стаў 40гадовы беларус Юры Пузікаў, трэнер і суддзя па каратэ Кіякусінкай. Расследаванне паказала, што ён мог быць знаёмы з Анатолем Котавым задоўга да падзей на яхце. Пузікаў працаваў у спартыўным аб'яднанні «Адраджэнне», якое ў розны час узначальвалі былыя супрацоўнікі КДБ і спецслужбісты аператыўна-аналітычнага цэнтра пры Лукашэнку. Чацвёртай удзельніцай была грамадзянка Іорданіі і ураджэнка Азербайджана, 49гадовая Кахіра Эйналова. Яе роля асабліва важная, бо яна была асабіста знаёмая з Котавым задоўга да гэтых падзей. Журналістам Эйналова заявіла, што з Котавым яе звязвалі рамантычныя адносіны. Падобна, што яны пазнаёміліся не пазней за 2023 год, пасля адной з паездак Котава ў Дубай. У той час ён шмат расказваў знаёмым пра новыя кантакты ў Эміратах і магчымыя бізнес-праекты. Паводле слоў аднаго з сяброў, Котаў нават сцвярджаў, што яму прапанавалі стаць дарадцам аднаго з прынцаў. У дзень свайго знікнення Анатоль Котаў падняўся на борт той арандаванай яхты разам з Кахірай Эйналавай. На той момант Галаванаў і Грыб ужо знаходзіліся на судне. Пузікаў таксама быў там, але пасля прыбыцця Котава сышоў на бераг і больш на яхту не вяртаўся. Афіцыйна капітан паведаміў партовым уладам, што яхта ідзе ў расійскі Сочы. Аднак, як высветлілі журналісты, рэальны маршрут быў іншым. Судна накіроўвалася ў Сухуми, сталіцу самаабвешчанай Абхазіі. Што дзіўна, бо паездка як у Сочы, так і ў Сухуми выглядала для Котава рызыкоўнай. Ён ужо знаходзіўся ў міжнародным вышуку і мог быць затрыманы як у Расіі, так і ў Абхазіі. Журналістам не ўдалося высветліць, ці ведаў Котаў пра сапраўдны маршрут падарожжа і ці пагаджаўся на яго свядома, але яны пагаварылі з Кахірай Эйналавай, і жанчына сцвярджае, што першапачаткова кампанія збіралася ў Грузію. Аднак пасля адпачынку і ўжывання алкаголю планы нібыта змяніліся. Яхта накіравалася ў Расію, і Котаў нібыта спакойна пакінуў судна разам з астатнімі пасажырамі. Аднак іншыя крыніцы апісваюць падзеі раніцы 22 жніўня інакш. Паводле іх, спачатку яхта наблізілася да ўзбярэжжа каля Сухуми, але пасля расіяне загадалі змяніць маршрут і накіравацца ў порт Ачамчыра. Гэты горад таксама знаходзіцца ў Абхазіі, але паўднёвей за Сухуми. Там размешчаны пункт базавання памежнай службы ФСБ Расіі. Далей версіі адрозніваюцца. Паводле адной з іх, пакуль Котаў спаў у каюце, капітан звязаўся з портам, каб атрымаць дазвол на швартоўку. У адказ яму загадалі чакаць у моры. Затым да яхты падышоў расійскі карабель берагавой аховы, і памежнікі ФСБ падняліся на борт, уварваліся ў каюту Котава, вывелі яго і загадалі капітану выкрасліць беларуса са спісу пасажыраў. Пасля гэтага судна ФСБ з Котавым адышло ў мора. Па другой версіі, берагавую ахову выклікалі самі расійскія пасажыры яхты. Яны сцвярджалі, што ўначы Анатоль Котаў нібыта напіўся, напаў на іх і збіў. Пасля гэтага беларуса і затрымалі памежнікі. Журналісты падкрэсліваюць, што не ведаюць, ці ўсведамляў Анатоль Котаў, куды менавіта накіроўваецца яхта ў апошнія гадзіны плавання. Але ж па выніку, свядома ці не, скончыў ён у руках ФСБ. Далейшы лёс Котава пакуль што застаецца таямніцай. Затрыманы падазраваны ў датычнасці да забойства мастака-карыкатурыста Сямёна Скрапецкага ў Польшчы. Вядома, што падазраваны гэта мужчына з грузінскім пашпартам. Дарэчы, беларусаў, якіх затрымалі адразу пасля здарэння, ужо адпусцілі. Іх датычнасць да злачынства па выніку не пацвердзілася. У цэнтры Мінска знайшлі нежывога мужчыну, прычым цела было ў прыпаркаванай машыне і праляжала ў ёй каля 5 дзён. Прычыны трагедыі невядомыя, але паведамляюць, што загінулы быў на заднім сядзенні. Міліцыя ўжо паведаміла, што нябожчыку было 59 гадоў, і паводле папярэдняй версіі тут няма ніякага крыміналу. Важная заява следчага камітэта. Сілавікі абверглі затрыманне і крымінальны пераслед высокага беларускага чыноўніка. Днямі выданні «Флагшток. Рэальная Беларусь» паведамілі, што на былога мэра Гомеля Владзіміра Прывалава завялі крыміналку, а сам ён ці яшчэ ў СІЗА, ці то зусім нядаўна адтуль выйшаў. Цяпер следчы камітэт Беларусі рашуча абверг гэтую інфармацыю, маўляў, і пра СІЗА, і пра крыміналку ўсё няпраўда. Таксама следчыя паведамілі, што за паклёп у дачыненні да экс-чыноўніка была заведзеная крымінальная справа.
Вось такие навіны. Подписывайтесь на канал, ставьте свои лайки альбо дизлайки и выказывайте заўвагі ў каментарах. Ну и, конечно, читайте нашу Ниву, глядите нашу Ниву и любите Беларусь. Сустрэнемся завтра.